Документ з'яўляецца ключавым у пакеце нарматыўна-прававых актаў, накіраваных на лібералізацыю бізнес-умоў у краіне. Адкрыць сваю справу цяпер куды прасцей, а ўмяшальніцтва дзяржавы ў справу прадпрымальнікаў і бізнесменаў зводзіцца да мінімуму. Дакумент зацвердзіў паведамляльны парадак вядзення найбольш папулярных відаў эканамічнай дзейнасці. У іх ліку бытавыя, турыстычныя, сацыяльныя паслугі, дзейнасць у сферы гандлю і грамадскага харчавання. Такім чынам, дзеянне дэкрэта ахоплівае сферы, у якіх засяроджана каля 95% малога і сярэдняга бізнесу. Зараз, каб распачаць сваю справу ў гэтых сферах, дастаткова падаць адзінае павяшчэнне ў выканкам пра службу «Адно акно». Прычым зрабіць гэта можна па пошце ці праз партал электронных паслуг. На наступны дзень можна пачынаць працу. Дэкрэт таксама зацвердзіў агульнае супрацьпажарнае палажэнне і ў іншых галінах бяспекі і экалогіі. Усейны максімальна сістэматызаваны і скарочаны. Максімальна скасаваў дакумент і адміністрацыйныя бар'еры. Так, прадпрыемствам сферы гандлю і грамадскага харчавання цяпер не трэба звяртацца ў выканкамы за ўзгадненнем рэжыму работы сваіх аб'ектаў. Выключэнне толькі для устаноў, якія працуюць у начны час. Да 2020 года не дапускаецца павышэнне падатковых ставак і ўвядзенне новых падаткаў, збораў і пошлін. У рэгіёнах зараз актыўна абмяркоўваюць палажэнне дэкрэта. Так, у Пінску прайшоў семінар для прадстаўнікоў малога і сярэдняга бізнесу, а таксама для ўсіх, хто жадае імі стаць. Падчас сустрэчы ў райвыканкаме дэтальна разглядаліся ўсе новаўвядзенні. Тут жа можна было атрымаць кансультацыю спецыялістаў розных служб і ведомстваў. Надеюсь, что наша эта встреча будет не последней, и те инициативные люди, которые уже имеют свой бизнес или которые планируют какое-то начать свое собственное дело, узнали много интересного для себя, что-то подчеркнули новое, какие-то те кредитные условия наших банков, в том числе и лизинговых компаний. Падобныя семінары пройдуць і ў іншых раёнах. Чакаецца, што новыя ўмовы вядзення бізнесу значна паспрыяюць росту колькасці новых арганізацый у сферы малога бізнесу.